магазинах, гандлёвых центрах і аб'єктах грамадскага харчавання рэгіёна ўзмацнілі правядзенне дэзінфекцыйных мерапрыемстваў. Такія рэкамендацыі распрацаваны органамі санітарнага надзору. Спецыялісты клінінгавых службаў часцей звычайнага праводзяць апрацоўку спецсродкамі паверхняў, да якіх пакупнікі дакранаюцца часцей за ўсё. Ва многіх гандлёвых кропках з'явіліся дазатары з вадкасцямі для рук. Асаблівая ўвага надаецца стану здароўя персаналу. Моніторинг проводится что день перед початком працы. Если человек себя, скажем так, не совсем хорошо чувствует, и там повышенная температура, есть какие-то признаки заболевания, то принимается решение о том, чтобы он обращался к врачу, и он отстраняется от работы. Товары, якія раней пакупнік мог адбіраць самастойна, зараз будуць рэалізоўвацца ў фасаваным выглядзе.